Могилевчанка Татьяна Пятреня стала чемпионкой света по скоках на батуте. Наша земляшка продемонстрировала лепшую программу сярод удельниц и у першиню свою спортивной карьеры завоевала золотый медаль чемпионату света. У финале споборництва белоруска была лепш представниц Японии и Канады, якія замкнули тройку призеров. 19 год Магілёўчанка ішла до гэтага титула. Ні аднойчы уздымалася на п'єдестал розных чемпіонатаў, але ніколі не была першай у свете. Не шанцавала, казала Магілёўчанка, і зноў працавала на тренировках. На чарговы чемпіонат свету ехала з Марой на перамогу. І у Болгары усё атрымалася на выдатна. Спачатку Татьяна стала бронзавым прызёрам у дуэті і срэбрным у камандных практыкаваннях, а ў апошні дзень спаборніцтваў заваявала сваю доўгачаканую награду – золата чемпіонату свету. Яшчэ одна спартыўная перамога на ліку наших дзюдаістаў. З чэмпіянату Европы, дзе змагаліся атлеты до 23 год, прадстаўнікі Магілёўскай вобласці прывезлі два медалі. На вышэйшую ступень п'єдесталу узняўся Дмітрий Міньков. Магілёўчанін паспяхова выступіў на папярэдній стадыі перамогі над палякам і бельгійцам. У паўфінале беларус быў мацней за расіяніна, а ў паядынку за залатую ўзнагароду магілёўчанін пабароў яшчэ аднаго прадстаўніка Расійскай Федэрацыі Александра Куликоўскі. Да, мотивироваться было очень тяжело, потому что конец года выступил, выложил все силы свои, получается. Ну, было тяжело настроиться, но собрался и все-таки завоевал золотую медаль. Разом с тем серебряным призером чемпионата Европы по дзюдо стал еще один могилевчанин Ягор Воропаев. Веншуем переможцев.